Доброй раніцы, сябры! Мяне зовут Микола, і вы глядзіце разумную раніцу. Сёння я вам раскажу пра сапраўднага асілка, які ў 1956 годзе нарадзіўся ў Маларыце. Гэта знакаміты цяжкаатлет, алімпійскі чэмпіён Леонид Тараненко. У юнацтве яго запрашалі ў розныя спартыўныя секцыі, але ён выбраў цяжкую атлетыку. Пасля школы Леонид адвучыўся на фрэзероўшчыка, але заняткі штангай працягнуў і трэніраваўся ўжо пад кіраўніцтвам Івана Лагвіновіча. Рэжым, дысцыпліна і трэніроўкі да 4 раз на дзень, падчас якіх прыходзілася пераадольваць да 50 тонн. Спартыўных вяршыняў дасягаюць самыя ўпартыя. У 1979 годзе Леонид Тараненко выйграў спартакіяду народаў СССР і бронзу чэмпіяната свету. Трошкі пазней аднавіў 2 рэкорды чэмпіяната Еўропы. І вось мара кожнага спартсмена – Алімпіяда. У 1980 годзе вялікія гульні прымала Масква. Вось ён, трыумфальны штуршок. Золата Алімпіяды 80 у Тараненке, а з ім і 2 новыя сусветныя рэкорды. Штуршок 240 кілаграмаў, двухбор'е 422,5 кілаграмы. У 1984 Леонид Тараненко становіцца пераможцам турніра сяброўства. У 1992 срэбраным прызёрам Алімпіяды ў Барселоне. А ў 1988 годзе ў Аўстраліі Леонид Тараненко устанавіў проста неверагодныя рэкорды: 266 кілаграмаў у штуршку і 475 кілаграмаў у суме. Нашаму маларыцкаму волату належыць 19 сусветных рэкордаў, а 2 занесены ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Сёння Леонид Аркадьевич працуе ў Мінску трэнерам і спартыўным кансультантам. А цяжкаатлеты ўсяго свету працягваюць раўняцца на Тараненку, аднаго з мацнейшых людзей планеты. Сябры, а пра якія рэкорды марыце вы? Дзяліцеся з намі. Разумная раніца жадае вам плённага дня, а я пайду зраблю зарадку. Чаго і вам жадаю.